Ну што, надыміць вам, каб легчэй спявалася? Клічце рэгента. Так, трымай. Угу. Супер. Агонь. Там з пракімнам у нас што? Першы цудоўна. Цудоўна. Добрай раніцы ўсім, са святой нядзелькай. Рады ўсіх вас бачыць. Сёння наша літургія нядзельная. Кожная нядзеля гэта маленькая Пасха, Вялікдзень. Мы святкуем Хрыстовае ўваскрасенне. Таму зычу ўсім нам напоўніцца радасцю Хрыстовага ўваскрасення і вось у гэтай радасці сустрэцца з Госпадам Ісусам Хрыстом. А ён сярод нас, бо ён кажа: «Дзе двое ці трое сабраны ў імя маё, там і я пасярод вас». Так што нас тут больш, чым двое, нават больш, чым трое. Ён пасярод нас. Потым мы зможам прычасціцца яму слуханнем яго святого слова, Евангелля, бо ён і сам сябе называе Бог слова. І мы зможам, хто пажадае, таксама прычасціцца яго прычыстым целу і крыві у святым прычасці. Госпадзе, дабраславі усіх нас на гэтую літургію. Амінь. Божа, ачысці нас, грэшных, і памілуй нас. Божа, дабраславі нас на служэнне Тваёй святой літургіі. Госпадзе, ахіні нас Тваёй благадаццю і ласкай. Амінь. Дабраславёна валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. У міры Госпаду памолімся. За мір з вышыні, збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, трываласць святых Божых цэркваў, з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. За святы храм гэты і за тых, што з вераю, пашанай, страхам Божым уваходзяць у яго, Госпаду памолімся. За вялікага спадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за шаноўных прасвітараў у Хрысце дыяканаў, за ўвесь клір і народ, Госпаду памолімся. За набожны, за спрыяльнае надвор'е, за багаты ўраджай зямных пладоў, за часы мірныя, Госпаду памолімся. За тых, хто падарожнічае па моры, на зямлі і ў паветры, Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, пакут, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй і захавай нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную владарку нашу, Багародзіцу і вечна Дзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддамо. Госпадзе, Божа наш, Твая ўлада недасяжная, а слава неспасціжная, міласць Твая невымерная і чалавекалюбства невымоўнае. Ты, уладару, па міласэрнасці Тваёй спаглянь на нас і на святы храм гэты, і ствары з намі, і з усімі тымі, хто разам моліцца, багатую сваю міласць і спагаду, бо належыць Табе усякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Спявайце Госпаду, уся зямля, слаўце ў песнях імя Яго, дайце хвалу велічы Яго, малітвамі Багародзіцы Спаса уратуй. малітвамі Багародзіцы Збаўца, уратуй нас. Яшчэ, яшчэ. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскаю сваёю сілаю і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Бо Твая ўлада, Тваё царства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Амін. Божа, будзь ласкавы да нас і благаславі нас, прасвятлі нас ззяннем аблічча Твайго і змілуйся над намі. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Каб мы маглі пазнаць на зямлі шлях Твой, сярод людзей усіх збаўленне Тваё. Уратуй нас, Сыне Божы, уваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Хай славяць Цябе, Божа, усе народы, хай славяць Цябе ўсе людзі. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне, і слава Богу несмяротны Ты, Ты быў ласкавы для нашага ратунку, прыняў цела ад Святой Багародзіцы і Вечнадзевы Марыі, і не змяніўшыся, стаў чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, і смерцю смерць спатаптаў. Ты адзін са Святой Тройцы, роўны славаю з Айцом і Святым Духам, ратуй нас, ратуй нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Я табе дам свечку. Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць, калі двое ці трое моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Ты цяпер выканай просьбы слуг Тваіх, якія на карысць ім у гэтым веку, кіруючы нас да спазнання Тваёй істыны, а ў будучым даючы жыццё вечнае. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Амін. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пець Богу, Збавіцелю нашаму. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Уратуй На Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Гасподзь Бог вялікі, і ўладар магутны над усёй зямлёй. Уратуй нас, Сыне Божы, Што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. У руках Ягоных усе канцы зямлі, вышыні гор належаць Яму. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Уладару, Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе, зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход Тваіх святых анёлаў адбыўся. І каб яны разам з намі служылі і славілі Тваю добрасць, бо належыць Табе усякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Дабраславёны ўваход святых Тваіх заўжды, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьма прама. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста. Ратуй нас, Сыне Божы, што васкрос з памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Ты зышоў з вышыні міласэрны, пахаванне прыняў трохдзённае, каб нас вызваліць ад цярпенняў. Жыццё наша і ўваскрасенне, Госпадзе, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Зямлі Віленскі парастак, Віленскае, Літоўскае, Рускае княства, аздоба. Царквы, праваслаўнай заступнік, пастыр добры, настаўнік і таковы народа суцяшальнік, правадобны вызнаўца Гармонці, малі Хрыста Богам збавіцца душам нашым. Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Божа святы, Ты між святых спачываеш, Цябе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы усхваляюць, Табе усе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты прывёў усё з нябыту ў быццё. Ты стварыў чалавека на вобраз свой і падабенства сваё і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, ты даеш мудрасць і розум і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас, упакораных, нягодных слуг Тваіх, зрабіў годнымі ў гэтую гадзіну стаць перад славаю святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне і ўсхваленне прыносіць. Сам, Уладару, прыймі і ад нас грэшных вуснаў трысвяты спеў. І наведай нас у добрасці Тваёй, выбач нам усякую правіну свядомую ж і несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага, малітвамі святой Багародзіцы і ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо святы Ты, Божа наш, і Табе славу ўзносім Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Святы Божа, Слава, чтоб кадила потом. Подожди. Святы несмяротны, помилуй, помилуй нас. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Гасподняе, дабраслаўлёны на престоле славы Уладарства Твайго заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Памілуй, памілуй нас. Свят. Хуценька, кладзі ладан. Моцны, святы, несмяротны, памілуй, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы, несмяротны, помилуй, помилуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Будзем уважлівымі, мір усім. Прамудрасць, пракімен тон першы, няхай будзе, Госпадзе, міласць Твая на нас, бо мы усклалі надзею на Цябе. Вядомы ў Іудзеі Бог, велічнае ў Ізраілі імя Яго. Помолитесь и будьте удячные Господу Богу нашему. Помолитеся и будьте удячные. Господу Богу нашему. Прамудрасць да Цімафея паслання святога апостала Паўла чытанне. Сядайце. А мы ведаем, што закон добры, калі хто законна ім карыстаецца. І ведаючы, што закон усталяваны не для праведнікаў, а для беззаконных і нечыстых і нечасцівых, безбожных і грэшных, нячыстых і паганаў, для забойцаў бацькі і маці, для душагубцаў, для блуднікоў, мужаложнікаў, гандляроў людзьмі, паклёпнікаў, скаталожцаў, ілгуноў, клятвапарушальнікаў і ў адносінах да ўсяго іншага, што супрацьстаіць здароваму вучэнню. Паводле даверанага мне дабравесця дабраслаўнага Бога, я дзякую таму, хто даў мне сілу, Хрысту Ісусу, Госпаду нашаму, што Ён прызнаў мяне верным і паставіў на служэнне. Мяне, які раней быў баганенавіснікам і ганіцелем, і крыўдзіцелем, але быў памілаваны таму, што з-за няведання рабіў я ў нявер'і. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста шчодра праяўляецца на мне у веры і любві ў Ісусе Хрысце. Вартыя даверу і заслугоўваюць поўнага прызнання слова, што Хрыстос Ісус прыйшоў у свет збавіць грэшнікаў, з якіх першы я. Але для таго я быў памілаваны, каб на мне першым Ісус Хрыстос паказаў усім доўгацярплівасць і прыклад, якім тым, якія будуць вераваць у Яго дзеля жыцця вечнага. А валадару, які нетленны, нябачны, адзіны, прамудраму Богу, пашана і слава на векі вякоў. Амінь. Даю табе, сыне Цімафею, згодна з раней для цябе прамоўленым прароцтвам такі наказ, каб ты узмацняўся і змагаўся адпаведна ім, як добры воін. Мір табе, чытачу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прыйдзіце, узрадуемся ў Госпадзе, усклікнем Богу, Збаўцу нашаму. Алілуя, алілуя, алілуя. Паспяшаемся стаць перад абліччам Яго, псалмамі будзем усклікаць да Яго. Алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, Твайго богапазнання незгасальнае святло і адкрый вочы нашага розуму для разумення Тваёй евангельскай пропаведзі. Укладзі ў нас і страх перад дабрашчаснымі Тваімі запаветамі, каб мы, растаптаўшы ўсе цялесныя пажаднасці, жылі духоўным жыццём, пра ўсё, што даспадобы Табе, і думаючы, і так робячы. Бо Ты святленне душ і целаў нашых, Хрысце Божа, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом і ўсе святым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мудра станем прама, выслухаем святое Евангелле. Мір усім. Паводле Лукі, святога Евангелля, чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Будзем уважлівымі, сказаў Гасподзь прытчу гэтую. Адзін чалавек рабіў вялікую вячэру і паклікаў многіх, і паслаў раба свайго ў час вячэры сказаць пакліканым: «Прыходзьце, бо ўжо гатова ўсё». І пачалі ўсе як адзін прасіць прабачэння. Першы сказаў яму: «Я купіў поле, і мне трэба пайсці паглядзець яго. Прашу цябе, прабач мяне». І другі сказаў: «Я купіў пяць пар валоў і іду выпрабоўваць іх. Прашу цябе, прабач мне». І іншы сказаў: «Я ажаніўся і таму не магу прыйсці». І прыйшоўшы, раб той паведаміў гаспадару свайму гэта. Тады, разгневаўшыся, гаспадар дома сказаў рабу свайму: «Выйдзі хутчэй на вуліцы і завулкі горада і правядзі сюды і убогіх, і калек, і сляпых, і кульгавых». І сказаў раб: «Гаспадар, зроблена, як ты загадаў, і яшчэ месца ёсць». І сказаў гаспадар рабу: «Выйдзі да дарог і загарадзяў і ўгавары прыйсці, каб напоўніўся дом мой. Бо кажу вам, што ніхто з тых людзей пакліканых не пакаштуе маёй вячэры. Бо многа пакліканых, але мала выбраных». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Сядайце, калі ласка. Яшчэ одно месца ёсць. Можна прайсці. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Дарагія браты і сёстры, вось гэтую прытчу сказаў Хрыстос у адказ на такія словы аднаго чалавека, які яго слухаў і кажа: «Шчаслівыя тыя, хто пакаштуе хлеба ў валадарстве Божым». І гэта была такая мара іўдэйскага народа — быць на трапезе Божай. І старадаўнія прарокі прадказвалі, што калі прыйдзе Месія, ён збярэ ўсіх сваіх верных, і гэта будзе такі пір, як кажуць, пір на ўвесь мір. І вось усе, хто будзе запрошаны на гэты пір, яны дабраславёныя, абраныя Богам, святыя. І вось тут Хрыстос кажа такую сітуацыю, апісвае. Да? Гэты чалавек, габрэй, казаў гэта, што, ну, гэта вот наша спадчына дабраверных іўдэяў, што мы будзем на гэтым піры. А Гасподзь расказвае гэтую прытчу, паказваючы, што не, на жаль, тыя, хто ў першую чаргу пакліканы быць на гэтым піры Божым, яны чамусьці па розным прычынам не вельмі зацікаўлены ісці туды. Ці то ад прывычкі, што, ну, мы і так заўсёды з гэтым нашым валадаром у стасунках, ну, сёння прыду, там, заўтра не прыду, ён не пакрыўдзіцца. І вось ён такім чынам прадказвае Хрыстос, што народ абраны, народ ізраільскі, на жаль, не прыме яго. І ён прадказвае вось гэтую сусветную місію хрысціянскай царквы, апосталаў, якія тут вот у вобразе вось гэтых рабоў, пасланцаў, а слова «апостал» і абазначае пасланы, пасланец, што яны пойдуць да ўсіх краёў зямлі і на гэты пір Божы, на пір Сына Божага збяруцца людзі з усіх канцоў зямлі. Вось гэта такое прытча пра будучыню хрысціянскай царквы. Але гэта такая экзегетычная частка маёй пропаведзі, а зараз я хацеў бы крышачку звярнуць нашу увагу на сэнс. Сэнс тут такі, што бачыце, гэта вельмі цікавы вобраз, што Бог збірае сваіх верных на вячэру, на пір, на застолле. І гэта вельмі, вельмі старадаўні біблейскі вобраз, які, як я ўжо казаў, многія прарокі пра гэта казалі. Вот вобраз, што з'яўляецца Бог і збірае сваіх верных на трапезу. І вось гэта трапеза Божая, вось гэты Божы пір, Божая вячэра, гэта тое, што мы чуем у Хрыста. Гэта тое, што мы чуем ад апосталаў, яны таксама пра гэта гавораць. Гэта тое, што было ў практыцы першахрысціянскай царквы, калі хрысціяне заўсёды, калі збіраліся памаліцца, яны не толькі прыходзілі на малітву, яны збіраліся разам піраваць, есці і піці, прыносілі і віно, і хлеб, і ежу розную, сядалі разам і вось дзялілі гэты Божы хлеб. Яны і ўрэшце рэшт наша Еўхарыстыя гэта ёсць нішто іно, нішто іншае, як менавіта вось гэта трапеза Божая. Чаму ж Бог абірае вось гэты вобраз? Чаму ён прапаноўвае нам гэтую традыцыю трапезы? Бо гэта такая святая сапраўды сустрэча. Лепш за ўсё вось дух гэтай сустрэчы мы можам зразумець, узгадаць, калі мы ўзгадаем, напрыклад, нашых там бацькоў ці бабулі, дзядоў, якія збіралі ўсю радню ў сваёй хаце. І вось было нейкае свята, былі накрытыя сталы, былі ўсе святочныя, радасныя, усе з'язджаліся, ніхто не думаў там пра нейкія клопаты, усе толькі радаваліся вось гэтым быццём разам, гэтай сустрэчы. І вось Господь кажа, што я для вас вось такі самы бацька і маці. І я запрашаю вас заўсёды на маю трапезу. Калі вы прыходзіце да мяне, вы не думаеце там пра свае справы, як вось гэтыя людзі, якія казалі: «Я сёння не магу, бо ў мяне там такая, такая, такая справа». Усе справы адыходзяць кудысьці на другі план, усе нашы праблемы адыходзяць на другі план. І застаецца толькі вось гэтая радасць сустрэчы, сустрэчы з нябесным Айцом, сустрэчы адзін з адным. І вось гэта тое, што уласна гэта вобраз таго, што чакае нас у вечнасці. Вось гэтая сустрэча, вечная сустрэча з Богам. І кажуць людзі: «А што мы будзем рабіць, вот, калі мы патрапім у рай?» Канешне, гэта калі мы сустракаемся на свята, гэта не толькі пра есці і піці, это і пагаварыць адзін з адным, расказаць штосьці, нават падумаць, як далей будзем жыць і як мы далей будзем сустракацца. І вось гэта вобраз вось гэтай Божай любові, шчодрай, светлай, радаснай, якую Бог нам прапануе. І я радуюся, што, дарагія браты і сёстры, мы сёння сабраліся на гэтую трапезу Божую. Господь дае нам Сына свайго, каб мы маглі ім прычасціцца. Господь збірае нас, каб мы маглі падзяліцца адзін з адным, усім самым лепшым, што ёсць у нашай душы, нашай радасцю. І таму, дарагія, увойдзем у гэтую радасць нашага Господа, насалодзімся гэтым пірам Божым і атрымаем гэтую вялікую радасць. Амінь. Скажам усе ад усёй душы, ад усяго розуму нашага, скажам. Госпадзе ўсеўладны, Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай і памілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай і памілуй. Таксама молімся за набожных хрысціян. Таксама молімся за вялікага спадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, прасвітараў, дыяканаў і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых і за іх вызваленне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і аб дараванні ўсяго патрэбнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконні, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за Украіну, яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы, свой штодзённы хлеб, каб Гасподзь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, за ўсіх працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Цябе вялікай і багатай міласці. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы Тваіх слуг і змілуйся над намі паводле велічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброты Твае на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго смілавання. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды ахаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Божа, ачысці нас, грэшных, і памілуй нас. Божа, ачысці нас, грэшных, і памілуй нас. Ніхто са звязаных цялеснымі пажадамі, асалодамі не варты набліжацца да Цябе ці служыць Табе, Валадару славы, бо служыць Табе велічна і страшна. Нават для саміх нябесных сілаў, але дзеля невымоўнай, невымернай сваёй любові да людзей, Ты, не стаўшы іншым і не змяніўшыся, стаў чалавекам і нашым першасвятаром, і як валадар усіх свяшчэннадзеяння гэтага служэння і прынясення бяскроўнай ахвяры даручыў нам. Ты адзіны, Госпадзе, Божа наш, валодаеш усім на небе і на зямлі. Цябе носяць на херувімскім престоле Госпада Серафімові, цара Ізраільскага. Толькі Ты, святы, сярод святых спачываеш. Цябе малю, адзінага добрага, заўсёды гатовага выслухаць, зірні на мяне, грэшнага, нягоднага слугу Твайго. Ачысці маю душу і сэрца ад злога сумлення і дапусці мяне сілою Святага Твайго Духа, паколькі я надзелены ласкаю святарства, стаць перад святым Тваім ахвярнікам і прынесці Табе ў ахвяру Тваю ўсё чыстае, святое цела і пачэсную кроў. Да Цябе прыходжу, схіліўшы галаву, і малюся Табе: не адвярні аблічча Твайго святога ад мяне, не адлучы мяне ад дзяцей Тваіх, але зрабі мяне, грэшнага, нягоднага слугу Твайго, годным, каб прынесці Табе гэтыя дары. Бо Ты ёсць той, хто прыносіць ахвяру і прыносіцца ў ахвяру, хто прымае, каго раздаюць. Хрысце Божа наш, Табе славу ўзносім разам з беспачатным Тваім Айцом і ўсесвятым і добрым, жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Ή τα χερουβίμ μυστικώς εικονίζοντες και τη ζωοποιό τριάδι των τρισάγιων γύμνων προσάδοντες. Πάσαν ίνβιο εκείνα ποτό με τα μέρη μανος των βασιλέων των γόλων υποδειξόμενοι τες αγγελικές αοράτους δορυφορούμενον τάξισιν. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Мы, херувімаў вобраз таямніча, выяўляючы жыватворчай Тройцы, тройсты песню спяваючы, адкладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы, херувімаў таямніча яўляючы жыватворчай Тройцы трысвятую песню спяваючы, усякі цяпер адкладзём жыццёвы клопат, каб валадара ўсіх мы прынялі, якога нябачна суправаджаюць анёльскія чыны. Алілуя, алілуя, алілуя. Святарства Тваё няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім заўжды, і цяпер, і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Усякі штодзённы клопат. Святарства Тваё няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім. Вялікага Гаспадара і Айца нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея, няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Вялебных мітрапалітаў, архіепіскапаў, епіскапаў, весь святарскі, манаскі чын, братоў і сясцёр супольнасці нашай, нашых ахвярадаўцаў, усіх, хто тут спявае і працуе, і ўсіх вас, няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Чэсны Іосіф з дрэва зняў пачэснае цела Тваё, плашчаніцаю чыстаю абвіў і духмянасці ў новым гробе, спавіўшы, паклаў у гробе плоццю. У пекле ж душою, як Бог, у раі ж з разбойнікамі на прастоле Ты быў, Хрысце, з Айцом і Духам, усё напаўняючы неапісальны. Жыццядайны за рай прыгажэйшы, сапраўды за всякі хорам валадарскі святлейшай стала для нас, Хрысце, магіла Твая, крыніца нашага ўваскрасення. Добрапрыстойны Іосіф з дрэва зняў пачэснае цела Тваё, плашчаніцаю чыстую спавіўшы, у гробе новім закрыўшы, паклаў. Зрабі, Госпадзе, добрую ласку Сіёну паводле волі Тваёй, муры Іерусаліма няхай збудуюцца. Восполним нашу молитву Господу. Господи, помилуй. О приносимых святых дарах Господу помолимся. Господи, помилуй. О святом храме этом и обо всех с верою, благоговением и страхом Божиим, входящих в него, Господу помолимся. Господи, помилуй. Об избавлении нас от всякого угнетения, гнева, беды и принуждения, Господу помолимся. Господи, помилуй. Поддержи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. День весь провести свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мира, верного наставника, хранителя душ и тел наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощение и отпущение грехов и согрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Доброго и полезного душам нашим и мира миру у Господа просим. Подай, Господи. Остальное время жизни нашей прожить в мире и покаянии у Господа просим. Подай, Господи. Христианской кончины жизни нашей безболезненно, непостыдной, мирной и доброго ответа пред Христом на страшном суде просим. Подай, Господи. Все святую, непорочную, преблагословенную, славную владычицу нашу, Богородицу и Вечнодеву Марию, со всеми святыми помянув сами себя и друг друга и всю жизнь нашу Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Господи Бог Вседержитель, один святой, Ты принимаешь жертву хвалы от призывающих Тебя всем сердцем. Прими же и нашу молитву, и приведи нас ко святому Твоему жертвеннику, и укрепи нас для приношения Тебе даров и жертв духовных за наши грехи и грехи, совершенные по неверию Твоим народом, и удостой нас обрести милость в очах Твоих, чтобы благоугодной Тебе была жертва наша, и чтобы почил благой дух благости Твоей на нас и на всех предлежащих дарах, и на всем народе Твоем. По состраданию единородного Твоего Сына, с которым Ты благословен, вместе со всесвятым и благим животворящим Твоим Духом, ныне и всегда и во веки веков. Мир всем! Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Хрыстос пасярод нас. Есці будзе. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. І есці будзе. Хрыстос пасярод нас. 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 Вы чулі, што Хрыстос пасярод нас? Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Пан стараста, Хрыстос пасярод нас. Дзверы, дзверы, да мудрасці будзем уважлівымі. Веру у адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога ісціннага ад Бога ісціннага, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, з якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс, і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, і стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся і якога славім, які гаварыў праз прарокаў. Святую, паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне у міры прынесці. Міру, ахвяру. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога і Айца і прычасце Святога Духа няхай будзе з усімі вамі. Узвысім сэрцы. Падзякуем Госпаду. Адзінасутнай і нераздзельнай. Належна і правільна Цябе апяваць, Цябе дабраслаўляць, Цябе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго, бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечна існы і заўжды той самы. Ты і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту ў быццё і упаўшых ты зноў узняў і неадступна здзяйсняў усё, пакуль нас на неба не ўзвёў, каб падараваць будучае тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем табе і адзінароднаму Твайму Сыну, і Духу Твайму Святому, за ўсе вядомыя і невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе і за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным. Хаця і атачаюць Цябе мноствы арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы, пераможную песню, спяваючы, усклікаючы, выгукваючы, ды прамаўляючы. З гэтымі дабрашчаснымі сіламі і мы, Валадару чалавекалюбчы, усклікаем і прамаўляем: Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой святы. Святы, усесвяты Ты, слава Твая дзівосная. Ты свет Твой так узлюбіў, што Сына Свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Прыміце, ешце, гэта ёсць цела маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў. Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў. Таму, памятаючы гэтую збаўчую запаведзь і ўсё дзеля нас здзейсненае крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое слаўнае зноў прышэсце Тваё ад Тваіх Табе прыносім па ўсіх і за ўсё. Цябе апяваем, Цябе дабраслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, молім Цябе, Божа наш, яшчэ прыносім Табе гэтае духоўнае, бяскроўнае служэнне і просім Цябе, і молім, і умольваем, пашлі Духа Твайго Святога на нас і на ускладзеныя дары гэтыя, і зрабі гэты хлеб каштоўным целам Хрыста Твайго. Амінь. А тое, што ў келіху гэтым, каштоўнаю крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім святым. Амінь, амінь, амінь. Пакланяемся святым і прачыстым целу і крыві Госпада і Бога, і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Каб яны былі для тых, хто прычашчаецца, на цвярозасць душы, дзеля выбачэння грахоў, дзеля супольнасці са святым Тваім Духам, дзеля паўнаты валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, але не на суд ці на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае служэнне за спачылых у веры прайцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і Вечнадзеву Марыю. За Серафімаў. Записочки для мелкой сверху. За святога Яна, прарока, прадвесніка, хрысціцеля, за святых слаўных і ўсевялебных апосталаў, за святога прападобнага Лявонція Карповіча, архімандрыта Віленскага, якога ёсць гэтая царква, за ўсіх святых зямлі беларускае і за ўсіх святых Тваіх, праз хадайніцтвы якіх наведай нас, Божа. Успомні, Госпадзі, усіх, хто спачыў у надзеі на ўваскрасенне, жыццё вечнае, заўжды памятнага архіепіскапа Арцемія, мітрапаліта Філарэта, новаспачылага Аляксандра, заўжды памятнай Валянціны, заўжды памятнай Святланы, новаспачылай Алены, Тацяны і ўсіх ад веку спачылых айцоў і маці, братоў і сясцёр нашых, і дай ім спачын, Божа наш, там, дзе ахіне іх святло аблічча Твайго. Яшчэ шчыра молім Цябе, успомні, Госпадзе, ўсіх праваслаўных епіскапаў, якія правільна навучаюць Слова Тваёй ісціны, усіх прасвітараў і дыяканаў у Хрысце і ўвесь святарскі і манаскі чын. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці, за дзяржаву літоўскую, улады і воінства яе, за дзяржаву нашу Беларусь і наш беларускі народ, і дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць на сваёй зямлі, каб мы жылі ў спакоі, лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага спадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея. Захавай яго для святых Тваіх цэркваў у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў Слову Тваёй ісціны. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у якім мы жывём, Літву і нашу Беларусь. Успомні, Госпадзе, Украіну і дапамажы украінскаму народу ў змаганні. І ўсе гарады і краіны, і тых, хто з вераю жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па моры, на зямлі і ў паветры, хто зараз хварэе, хто пакутуе, хто зараз знаходзіцца ў несправядлівым зняволенні, і іх збаўлення. Успомні, Госпадзе, ахвярадаўцаў, дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах і тых, што памятаюць пра ўбогіх, і на ўсіх нас міласці Твае пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і апяваць усе пачэснае, цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі, Господу помолимось. За принесені і освячені чесні дари Господу помолимось. Щоби людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий, наднебесний, мислений свій жертовник, як духовні пахощі зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимось. Єдність віри і причастя Святого Духа, виблагавши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. На тебе покладаємо все життя і всю надію нашу, владико людинолюбний, і просимо, і молимо, і благаємо. Сподоби нас причаститися небесних твоїх і страшних тайн цієї священної духовної трапези з чистою совістю на відпущення гріхів, на прощення провин, на спільність із Духом Святим, для успадкування Царства Небесного, на дерзновення перед тобою, не на суд і не в осуд. И сподоби нас, уладару, з адвагаю и без осудження осмелиться закликать Тебе, нашего небесного Бога и Отца, и промовлять. Ойче наш, який есть на небесах, нехай святится имя Твое, нехай прийде володарство Твое, нехай буде воля Твоя, як на небе, так и на землі. Хлеб наш наденный дай нам сёння, и даруй нам провины наши, як и мы даруем виноватым нам. И не введи нас у спокусу, але збав нас от злого. Бо Твоє володарство і сила, і слава, Айца і Сина, і Святого Духа, тепер і заўсёды на веки веков. Мир усім. Головы на ваши перед Господом схилите. Дякуем Табе, нябачны Валадару, што сваёй невымернай сілаю усё стварыў Ты і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што зараз схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, уладару, прынесеныя тут дары усім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з тымі, хто падарожнічае па моры, на зямлі і ў паветры. Вызвалі несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю і шчодрасцямі і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраславёны, з усесвятым і добрым, жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Боже, очисти нас и доброслови нас. Увага! Святое святым. Раздробляється, розділяється ягня Боже, яко раздробляється, але не з'їдається. Завжди єси не з'їдається. Напаўненне Духа Святога, дабраславённы цеплыня святынь Тваіх заўжды, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшных збавіць, з якіх першы я. Яшчэ веру, што гэта ёсць само пачэснае цело Тваё, і гэта ёсць сама пачэсная кроў Твая, і малюсь Табе. Памілуй мяне і прабач мне правіны мае вольныя, міжвольныя, у словах, у справах, свядомыя, несвядомыя. Зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца Усячыстых Тваіх таемстваў, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля жыцця вечнага. Амінь. Вячэры Тваёй тайнай сёння, Сыне Божы, прычаснікам мне дазволь быць. Бо ворагам Тваім я не выдам тайны і не дам Табе пацалунка, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Памяні мяне, Госпадзе, ва ўладарстве Тваім. Няхай не ў суд і не на асуджэнне будзе мне прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а на ацаленне душы і цела. Амінь. Вось я прыходжу да несмяротнага Валадара і Бога нашага. Святое і пачэснае цела Госпада, Бога, і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста падаецца мне, Георгію Святару, у збаўленне грахоў маіх, у жыццё вечнае. Амінь. Хрыстос пасярод нас. І ёсць і будзе. Вось я ізноў падыходжу да несмяротнага Валадара і Бога нашага, святой пачэснай крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста прычашчаюся я, святар Георгій, у збаўленне грахоў маіх, у жыццё вечнае. Амінь. Цеплота была не теплой. Уваскрасенне Хрыстова ўбачыўшы, паклонімся святому Госпаду Ісусу, адзінаму бязгрэшнаму. Крыжу Твайму пакланяемся, Хрысце, і святое Тваё ўваскрасенне апяваем і праслаўляем, бо Ты Бог наш, акрамя Цябе і не знаем. Імя Тваё клічам, прыйдзіце ўсе верныя. Паклонімся святому ўваскрасенню Хрыста, бо праз крыж прыйшла радасць усяму свету, заўжды дабраслаўляючы Госпада. Апяваем уваскрасенне Яго, бо дзеля нас крыж перацярпеў, смерцю знішчыўшы смерць. На другую пераверну. Свяціся, свяціся. Свяціся, свяціся, новы Ерусаліме, бо ласка Гасподня цябе азарыла. Святкуй сёння і весяліся, Сіёне, ты ж чыстая красой Багародзіцы дзеля ўваскрасення народжанага табой. О боскі любы, салодкі твой голас, бо ты не маніў, Хрысце, абяцаўшы быць з намі да веку, таму мы, вернікі, як за якар, трымаючыся за цябе, радуемся. О Пасха вялікая і найсвяцейшая, Хрысце, о мудрасць і Слова Божае і сіла, дай нам далучыцца больш дасканала да Цябе у нязмрочным дні валадарства Твайго. Амінь. Да ўжо позна, не трэба. Са страхам Божым, вераю і любоўю прыступіце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Госпада. Гасподзь Бог з'явіўся. Дарагія браты і сёстры, хто хоча прыступіць да чашы Хрыстовай, падыходзьце. Трэба. Влівай. Прычашчацца могуць тыя, хто зранку нічога не еўшы. Акрем дзетак. Дзеткам можна зранку есці. Да. Караліначка прычашчаецца святых і пачэсных цела і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Мікалай прычашчаецца святых і пачэсных цела і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Як зваць цябе? Міхаіл прычашчаецца святых і пачэсных цела і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Усё, праходзь, Міхаіл. Як цябе? Прычашчаецца святых і пачэсных цела і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Як твой? Марыя прычашчаецца святых і пачэсных цела і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Як ваша імя? Міхаіл прычашчаецца святых і пачэсных цела і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Валерыя прычашчаецца святых і пачэсных цела і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага. Цела і кроў Хрыстова. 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 Яўген, падыходзь. Цела і кроў Хрыстова. Цела і кроў Хрыстова. Цела і кроў Хрыстова. Усе, хто хацеў, прычасціліся? Цела і кроў Хрыстова. Ага. Цела і кроў Хрыстова. Цела і кроў Хрыстова. Так, чакай, чакай, чакай. Отак от. Оп. Я забіраю. Алілуя, алілуя, алілуя. Адмый, Госпадзе, грахі тых, што паміналіся тут крывёю Тваёй пачэснаю, малітвамі святых Тваіх, заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. А? Кадило собрать или нет? Не понял. Кадило собрать? Кадила? Тебе нужно? Ну, трэба будзе зараз. Ну, не запальвай, хай ужо будзе. Збаў, Божа, людзей сваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Дабраславёны Бог наш, заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Узнясіся на нябёсы, Божа, па ўсёй зямлі слава Твая. Узнясіся на нябёсы, Божа, і па ўсёй зямлі слава Твая. Скончылась служба. Станьце роўна, прыняўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовы таемствы, належна падзякуем Госпаду. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Валадару, дабрадзею душ і цел нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі, па малітвах і заступніцтве ўсяслаўнай Багародзіцы Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на векі вякоў. З мірам выйдзем. Госпаду памолімся. Ты дабраслаўляеш тых, хто дабраслаўляе Цябе, Госпадзе, і асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў іх за гэта Божую Тваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Мір свету Твайму дай, цэрквам Тваім, святарам і ўсім людзям Тваім, бо ўсякі добры і дасканалы дар даецца звыш і сыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў, і Табе славу, падзяку і пакланенне ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Слава Табе, могутны Божа, Валадар сусветаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых. Над Беларусёй ціхай і ветлай расы праменні свае хвалы. Дай спору працы, штодзённай шчэдрай, на лусту хлеба народны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жыццёвым нівам, учынкам нашым пашлі малод, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Дабраславенне Госпада на вас, Яго ласкаю, чалавекалюбствам заўжды, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Благаславі. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос, ісцінны Бог наш, малітвамі Прачыстай сваёй Маці, які ў святых айца нашага Яна, архіепіскапа Канстантынопальскага, Златавустага, святога прападобнага Лявонція Карповіча, архімандрыта Віленскага, святых трох віленскіх мучанікаў Антонія, Яна і Еўстафія, святых і праведных Богаайцоў, Якіма і Ганны і ўсіх святых, памілуе і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбны. Ну што, літургію адслужылі, як было напісана ў Евангеллі, усіх запрашаем на пір. Крышачку пару словаў адносна апошніх навінаў нашай грамады. Учора быў наш парафіяльны сход, і вось нашы актыўныя прыхажане збіраліся, каб вызначыць далейшае жыццё нашага прыхода. І у нас новая стараста. Я хочу павітаць пана старасту Андрэя. Ну, няма пакуль каму аплодировать, яшчэ нічога не зрабіў. Да, так што Дзякую, дзякую за давер і паспрабуем папрацаваць. Вось і скарбніца Марына, вот якая будзе сачыць, што вы сёння пакладзеце на талерачку, бо трэба купляць штосьці паесці, папіць і хору даць крышачку, то значыцца, калі ёсць што, то пакладзіце таксама. Добра, на гэтым тыдні, ну, увогуле, у нас да Раздва засталося зусім немного. Это праз аўторак будзе Раздво, і ўжо мы маем расклад нашых службаў на Раство. Значыцца, будзе две літургіі. Першая літургія будзе служыцца 20, і гэта будзе галоўная, асноўная літургія, 24 увечары у рэфармацкім храме, гэта Піліма Гатва Аштунаоліка, так, 18. Вось там будзе а 19 гадзіне пачнецца наша такая вячэрняя ўрачыстая літургія, якая у хрысціянскай традыцыі была уласна самай галоўнай на гэтае свята. І раніцой тут а 10 гадзіне будзе таксама служыцца літургія. Вось. І нагадваю, дарагія парафіяне, што гэта наш абавязак прынесці Богу падчас посту плады пакаяння, ачысціць сябе пакаяннем перад святам Хрыстовага нараджэння. І пакуль што я такой асаблівай актыўнасці з вашага боку не заўважыў. Вось таму нагадваю вам, што па суботах у нас споведзі. Вось, і гэта таінства, і пра гэтае таінства гаварылі і апосталы гаварылі, і гэта традыцыя царквы, гэта важна. Важна паглядзець на сябе вачамі іншага. Вось, важна прыйсці да Хрыста, засведчыць, назваць свае грахі, бо выпраўленне грахоў пачынаецца роўна з таго моманту, калі мы маем смеласць іх агучыць. Вось тады пачынае сапраўды дзеяць і Божая благадаць, і нам далей лягчэй ісці. Таму, калі ласка, звярніце на гэта ўвагу. Ну і ўжо з пятніцы гэтага тыдня пачынаецца прадсвяцце свята Хрыстовага нараджэння, і з пятніцы па аўторак вось чытаюцца такія ўжо малітвы, якія нас рыхтуюць да свята нараджэння Хрыстовага. Таму, ну, трэба настройвацца, да? Пастарайцеся вось гэтыя дні, якія нам засталіся да свята Хрыстовага нараджэння, ну так, сабрацца духоўна і можа, крышачку ўзмацніць, і пост узмацніць, і ўсё тое добрае, што мы можам рабіць, маліцца болей. І у сераду у нас памяць святого мучаніка Севастыяна. Гэта той, які, ну, вядома, вот які яго выява, у якога стрэламі стрэлялі. Вот я гэтым летам быў там, дзе ён пахаваны, я быў у катакомбах святого мучаніка Севастыяна у Рыме. Вось, і, ну, вот по маім такім адчуванням, вот якія я там адчуваў, гэта, канешне, ну, сапраўды святое месца. Вось, так што памяць мучаніка Севастыяна у сераду, і я кажу, што трэба больш маліцца. Таму у гэтую сераду увечары а 18 гадзіне будзе служыцца вячэрняя літургія, на якой таксама можна паспавядацца будзе. Правда, отец А, Александр? Не. А тут яшчэ я задумал хвілінку празелітызму. Дело в том, что вот у отца Владимира Селявки сегодня отменила служба, и поэтому у нас так много бонусных прихожан. Так вот, пользуясь случаем, хочу сказать, что мы задумали всем, всем, кто придет на рождественскую службу, подарить нашему приходу маленький подарочек. Вот у меня уже напечатан, это наборы стикеров наших приходских. Так вот, если вдруг 24 вечером у вас снова отменится служба, либо что-то пойдет не так, приходите к нам, мы будем вам рады. Да, мы Вечером там и нету службы ведь? Всем. Нет. Там 25. Да, так Там что вот 25. 24 вечером тоже можно. Да, да, Не, у нас- действительно, мы сегодня рады приветствовать наших братьев, сестер из русскоязычной общины, из Лукишек. Ну, хоть для вашей общины это не очень такая приятная ситуация, вот, но, тем не менее, все равно мы очень рады, что вы сегодня с нами. Вот И как 20 раз вчера приход все обсуждал, как бы про деньги, про администрацию, про, вот, про пространство, что как бы что это не просто, и, как бы, когда есть собственное такое помещение, но вот получается такая роскошь, которой можно пользоваться и принимать гостей вообще. Так что 24 7 часов вечера приходите со стикерами. Да. Добра, ну, здаецца, ўсё сказалі, што павінны былі сказаць. А, яшчэ Оля. Мы пачынаем ужо вучыць калядкі, і можа будзе хвіліначка хаця бы крышачку. Пасля гарбаты вось гэтай. Да. Вот паспяваць калядкі — гэта святая справа. Гэта святая справа. Вот спадарыня Марына будзе таксама са сваім гуртом на каляднай службе і таксама заспявае калядкі. І, ну, гэта такі настрой, які неабходны. Добра, даражэнькія, падыходзьце, калі ласка, пад дабраславенне, і запрашаем да сталу. Айца і Сына, і Святога Духа. Амінь. Силою. У ім'я Отця